Добрый вечер, шановные глядачи! С вами Александр Кнырович и «Атмосфера». Аномальные умовы надворья поуплывали не только на ураджай збожжа у Республіцы Беларусь. Новины экономики на этом тыдні выглядаюць як одна великая рубрика Качанова. Глядите сами. Белас надумал крыху посупрацовничать с Талибаном. С теми самыми талибами, самой вядомой террористичной организацией свету. У Барановичах збираются открыть вытворчасць китайских лядоню. Створить конкурента державному заводу «Атлант». Только удвоя буйнейшего. Белстат не может вызначиться. У нас инфляция, те уже дефляция. Кошт аренды кватеры у Менску бьет рекорды, а узровень доверу до державных СМИ у 15 разов вышейший за незалежные СМИ. А Качанова? Наталья Ивановна потребует больше показывать на телебачанне вязковцев. За парти гарбаты, дорогие глядачи, хоть на этом тыдне можно чего-нибудь и мацнейшего. Зробите бутерброд и возьмитесь за что-нибудь, як наймацней. Это «Атмосфера», и мы говорим про белорусскую экономику просто. Поехали! Талибы – наши новые сябры. Аккурат такую выснову можно зробить с новины, якую поведомила у сетце «Экс» былым твиттере Министерство горноздобывной промысловости и нафты Афганистану. Так и написала: «Поважаные представники Белазу приехали и обмерковали с нами, с талибами, инвестиционный проект и поддяковали за обеспечение сприяльного инвестиционного осяроддзя». Инвестиции в далекую краину – это, вядома, выдатно, и потенциал великий, мабуть. Але давайте все ж таки вернемся в реальность. По-перше, рух «Талибан» цалком официально признанный во всем свете террористичной организацией. По-другое, после сыходу американцев с Кабулу, гэты товарищи незаконно утрымливаюць уладу. Утрымливаюць уже 3 года и за гэты час означаліся выключно негативными новинами. Там, например, расте колькость боевиков так званой «Исламской державы». А становище жанчын погоршилось, и коли ранее працавали больше за 11% жанчын, то теперь только каля 6%. Але сапраўдная деградация выглядает так. Амаль 1,5 миллиона девчаток, старейших за 12 годов, просто не имеют доступа до эдукации. Яна для их забороненная. Натурально, такий дремучий подход до керования не мог не отбиться на экономице. Полова афганцев мае проблемы с харчами, и при населенстве у 4 с нечем разы большим, чем в Беларуси, помер ВУП у 5 разов меньше. Поводле узровню развития экономики, нижейший за Афганистан только Йемен, да Бурунди. Не дивно, что поводле показнику счастья Афганистан просто на апошнем месте. Какое уже тут счастье? И вот с гэтыми хлопцами, якія пришли с сапраўднага сярэднявечча, наш Белас надумал наладить адносіны. Як думаете, ці будзе удалою такая инвестиция? Я сумніваюся, але что у нас далей? А далей у нас Наталья Качанова. И гэтым разом яна старшынствовала падчас паседжання, ух, як бы гэта вымавіць, Совету узаемадзеяння органаў мясцовага самакіравання при Совете Республіки. Ды спрабавала разобраться, а чаму гэта у нас выпускнікі ВНУ, накіраваныя ў сельскую мясцовасць, туды даязджаюць і нават адпрацоўваюць належныя 2 гады, але не замацоўваюцца. Наталля выказала свежую здагадку. Каб людзі з вёскі не разбегаліся, як прусакі ў момант уключэння святла на кухні, у іх там павінна быць магчымасць жыць годна і атрымліваць годны заробак. Як жа гэта трапна прыкмечана? Пагадзіцеся. Дзіўна толькі, што праз 30 гадоў паспяховага развіцця беларускай вёскі гэтае пытанне ўсё яшчэ застаюцца. Здаецца мне, што сітуацыя ўсё ж крыху больш складаная. Сельская гаспадарка у Беларусі. Гэта тэма, пра якую можна гаварыць без конца. З аднаго боку, у нас там сапраўды ёсць некаторыя поспехі. Мы можам пракарміць сябе самі. А малочная прадукцыя і закідаць навакольныя краіны, у прыватнасці з сырам, якога мы вырабляем у 3 разы больш, чым можам спажыць. З другога боку, ніхто і ніколі не лічыў сумленнай цаны такіх дасягненняў. Толькі часам скрозь засплону аптымістычных справаздачаў прарываецца крык самога Лукашэнкі. А чаго гэта у нас каровы дуецца, як козы? Ці калі ўжо ў нас будзе цалкам беларускі пасяўны матэрыял? І гэтак далей. Ягоныя эмоцыі можна зразумець. Ён лічыць сельскую гаспадарку спрадвечна сваёй. І моцна хвалюецца,
калі выяўляе, што не ўсё ў нас так і не заўсёды, а нават і часцей наадварот. Але гэта так, увогуле, давайте ж паспрабуем разглядзець лічбы, што прагучалі на гэтай самай нарадзе пра замацаванне. Такім чынам сама Наталля заяўляе: дрэнна, маўляў, прыязджаюць штогод больш за 6 тысяч чалавек, але адпрацавалі 2 гады і палова фюць прыхнулі. Праўда, сярод педагогаў застаюцца амаль 2/3, 64%. Але гэта значыць толькі тое, што ў астатніх спецыяльнасцях сітуацыя значна горшая за 50%. Нешта растлумачыла нам міністрка працы і сацыяльнай абароны Наталля Паўлюченко. Кажа, ну ўсё не так дрэнна, працуюць у сельскай гаспадарцы каля 18% занятага насельніцтва, і гэты паказнік стабільны 10 гадоў. І ўзровень забяспечанасці кадрамі ў сельскай гаспадарцы 94%. Нармальна? Ну, гэта як казаць. Гэтыя лічбы гавораць, што на вёсцы не хапае 43 200 чалавек. І з такім тэмпам, 6 тысяч прыехалі, але засталося толькі 3, праблема развяжацца гадоў праз 15. Далей жа Наталля выдала цудоўную тэзу. Маўляў, яны правялі апытанне сярод 7 тысяч чалавек, маладых спецыялістаў. Маўляў, чаго вам нядобрыя такія не хапае? А чаго вы бяжыце? І трэба ж было такому здарыцца, што амаль 85% наўпрост указалі на што? Правільна, на заробак. Кажуць, плаціце больш, можа і застанемся. А пакуль заробак у вёсцы на 20% ніжэйшы за сярэдні ў краіне і кінатэатру няма, дык нам нешта і не хочацца. А чаго ён заробак там такі малы? Ну, праўда, такі добры, але малы. Ёсць адказ. Толькі ён зусім не натхняе. І ён не гучаў на нарадзе. Ведаеце, якая ў нас доля стратных сельгасарганізацый? Яна расце, яна складае ўсяго 6,6% у штуках 76. Але не спяшайцеся радавацца. Гэта з улікам дзяржаўнага падтрымання. Калі ж прыбраць з разліка ўсё, што дзяржава, а фактычна вы, беларускія грамадзяне, кідаеце ў бок беларускіх калгасаў, выйдзе, удыхніце. Амаль 60%, 669 штук. І зарабілі яны за паўгода амаль 600 мільёнаў рублёў стратаў. Вось так, мы маем справу фактычна з цэлую стратную галіной, у якой і не можа быць высокіх заробкаў, і з якой будуць бегчы самыя адукаваныя і матываваныя людзі. Ітак, я абяцаў вам расказаць, як з гэтай з'явай прапаноўвае змагацца Наталля Іванаў. Думаеце, прапаноўвае прыватызаваць калгасы ці нешта падобнае? Ні ў коім разе, што вы? Наталля патрабуе больш паказваць вяскоўцаў у тэлевізары. Ну, гэта значыць яшчэ больш. Так, гэта абавязкова дапаможа. Праўда ж? Ну, не смейцеся, яна ж усё ж такі старшыня Савету Рэспублікі. Ёй жа яшчэ ровар збіраць. Беларускі. Бог з ёю і з роварам. Вернемся да навіны. Што ў нас у Беларусі? Інфляцыя ці дэфляцыя? Рост цэнаў? Ціх падзення. Як вы думаеце? Разабрацца няпроста і не толькі нам з вамі. З аднаго боку, Белстат паведамляе, што ў жніўні ў параўнанні з ліпенем назіралася зніжэнне цэнаў на 0,1%. З другога, інфляцыя ў гадавым вымярэнні раптам знервавала ўрад, пераваліла за планавы ўзровень гэтага года ў 6% і склала 6,1%. Такая прыкрасць. Што гэта значыць? Бягучыя паказнікі могуць быць якімі заўгодна. На іх прыкметны ўплыў робіць, напрыклад, час збору ўраджаю. А вось гадавыя звесткі больш устойлівыя. І яны кажуць нам, што закладзены ў бюджэт узровень інфляцыі цяпер пад вялікім ціскам. А вось у чым мы можам быць упэўненыя? Дык гэта ў тым, што план для вынікаў замежнага гандлю плюс 700-800 мільёнаў долараў за год дасягнуты не будзе. Па выніках 7 месяцаў маем амаль мінус 90 мільёнаў. І ў гэтым не было б нічога страшнага, калі б на месяц раней лічба не была плюс 100 мільёнаў. Гэта значыць, асобна ліпень мінус 190 мільёнаў долараў. І гэта ўжо шмат, і працяг гэтай тэндэнцыі будзе азначаць узмацненне ціску на курс долара. Традыцыйна вельмі важны для беларусаў паказнік. Будзем назіраць за тэндэнцыяй.
Пра што яшчэ можна казаць упэўнена, дык гэта пра рэкордныя росты цэну на арэнду кватэры ў Мінску. Паводле звестак рэсурсу RealtBuy, кошт арэнды вырас за год у доларах на 20%. І не, гэты рост не ўлічваўся ў разліку агульнай інфляцыі. Такая ў нас асаблівасць статыстыкі. Сёння зняць двухпакаёвую кватэру ў Мінску каштуе ў сярэднім 450 долараў, ці крыху менш за палову сярэдняга мінскага заробку. Ён крыху не дацягвае да 1000 долараў. Дзіўна, але аналагічны разлік у Варшаве дае вельмі падобны паказнік. Сярэдні заробак 2000 долараў, кошт арэнды такой кватэры менш за 1000 долараў у месяц. Няўмоўная статыстыка сведчыць аб тым, што дарагоўля арэнды нерухомасці ў Польшы чысты і незакаламучаны прадукт беларускай прапаганды. Старшыня Берасцейскага аблвыканкаму, былы віцэ-прэм'ер Пётр Пархомчык пахваліўся ў эфіры ОНТ тым, што здолеў зацягнуць кітайцаў у Баранавічы. Быў, кажа, у нас там не вельмі паспяховы завод аўтаматычных ліній, а будзе зборка кітайскіх лядоўняў. Пачнем з 5000, ну, відаць, за месяц выйдзем на 10, а там, чым чорт не жартуе, выйдзем і на мільён, ну, за год. І гэта будзе мільярд долараў. Прашу пра гэты мільярд у мяне не пытацца. Я не ведаю, адкуль гэтую лічбу ўзяў Пётр. Ні такіх інвестыцыяў падобная вытворчасць не патрабуе. Ні выручкі такога памеру, нават прадаўшы мільён лядоўняў, атрымаць не ўдасць. Гэта ў яго нешта асабістае. Мне ж цікавіць іншы. Што наконт гэтага думае кіраўніцтва дзяржаўнага Атланту? Тамака бяда з продажам. Якраз кітайцы і паціскаюць на галоўны для нас расійскім рынку. І мільён апаратаў вытворчасці ніколі не было, а цяпер меней за паўмільёна. І тут, проста пад бокам, з'яўляецца наўпроставы канкурэнт. Як думаеце, тамака на Атланце падтрымліваюць гэтую ідэю? Ну і ў рубрыцы Качанова у нас сёння не Качанова. У нас сёння там намеснік дырэктара па навуковай працы Інстытуту сацыялогіі НАН Беларусі Аляксандр Пасталоўскі. Як вы заўважылі, ён здолеў пераплюнуць саму Наталію Івановну. І паведаміў нам гэты самы эксперт, адмысловец у сацыялогіі, проста цудоўныя звесткі. Кажа, мы правілі апытанне і высветлілі, што калі 3 гады таму дзяржаўным СМІ давяралі толькі 39% насельніцтва, то цяпер ажно 54%. На 15% пунктаў больш. Вось як працуюць Грыша з мукавозчыкам, аж пыл ляціць. І ўсё больш у мазгі гледачоў. Але ж гэта яшчэ не ўсё. На думку надта пісьменнага Аляксандра, незалежным медыам і раней давяралі смешныя 12,4%. А цяпер нема пра што казаць. Усяго 3,5%. Гэта значыць, узровень даверу да дзяржаўных медыяў у 15 разоў вышэйшы за незалежны. Далей наш намеснік дырэктара заявіў, што на любым натуральна дзяржаўным тэлеканале ці салідным сеткам рэсурсе ёсць эксперты, журналісты, якія прыцягваюць сваю ўстойлівую аўдыторыю, свайго гледача, чытача. І хацелася б у гэта, вядома, паверыць. Але давайце задамо пытанне. Калі кожны 10-хвілінны ролік Шрайбана на канале «Зеркала» глядзяць 50-60 тысяч чалавек, то які дзяржаўны правільны палітолог можа наблізіцца да такога выніку? Суадносіцца хіба што сапраўды ў 15 разоў, але толькі ў зваротнай прапорцыі. Як вам падаецца? Ну што, дарагія мае гледачы, віншую вас! Добрыя навіны ідуць дуплетам, хутка пачынае працу канал навінаў беларускага тэлебачання. А яшчэ вам паабіцалі якасны беларускі YouTube і ідэалагічна вывераны videobel.by. Натуральна, за вашыя грошы. Навошта? Ну, чыноўнікі ад інфармацыі абгрунтоўваюць гэта максімальна расплывіста. Маўляў, вы ж самі бачыце, якая з YouTube сітуацыя. Вы бачыце? Я нешта не вельмі. Нармальна ўсё з YouTube расце, асабліва ў часці прыбытку. Так у Расіі спрабуюць запаволіць яго, але ж гэта ў Расіі, не ў Беларусі. Тут пытанне хутчэй у палітыцы самаго YouTube. Ён чамусьці супраць каналу, якія распальваюць нянавісць да іншай нацыі, напрыклад, да ўкраінцаў. Супраць каналу, якія падтрымліваюць вайну, а заадно і услаўляюць дыктатуры.
Таму не сустрэнеце вы ў Ютубе ні Салаўёва, ні Скабеевай, ды самога Азаронка. Страшна падумаць, зносяць рэгулярна, не гледзячы на зусім невялікія прагляды. Так што патрыятычны беларускі Ютуб патрэбны выключна для канцэнтрацыі ў адным месцы вельмі спецыфічнага кантэнту. Новы ў курсе пра надою Беларусі і праблемы ў Парыжы ды Варшаве. Але ёсць і яшчэ адно пытанне. А чаго ж не ў Рутюбе ці ВК, які быў у кантакце? Там жа ніхто нічога не выдаляе. Чым жа дрэнныя гэты дружалюбныя брацкія пляцоўкі? І тут адказ просты. А не дай Бог, давядзецца зноў разварачвацца, перабывацца ў паветры. Дык бы мовіць да Бундэстага тварам, а да Крамля палядвічнай часткай. Вось на гэты выпадак і патрэбна, нехай убогая, але свая пляцоўка. Куды, вядома, даведзецца народ заганяць праз прафсаюзы і БРСМ. Але хіба ж гэта нам упершыню? Ды што такое пара мільёнаў долараў бюджэтных грошай на гэтую асалоду для вачэй, калі вакол, ну, такое, вось гэта ўсё. Ну, пагадзіцеся. Такая сёння атмасфера. З вамі быў Александр Кнырович, убачымся праз тыдзень.